Прага анансавала пакуль што спрашчэнне візавага рэжыму для сваякоў беларусаў. Гэта вось можам назваць, што это першая такая ластаўка новай палітыкі адносна беларусаў, ці пакуль толькі такое гуманітарнае выключэнне конкретно ў Чэхіі? Мне падаецца, добрае пытанне. Мне падаецца, мы рухаемся ў правільным накірунку, і вы ўжо казалі зараз перада мной про тое, што не трэба забываць, што зараз у Украіне ідзе вайна, і мне падаецца, гэта галоўны чыннік таму, што адбываецца з візамі, але то, што тычыцца Чэхіі, гэта безумоўна такі невялічкі, але прарыў міжнароднай каманды офісу Сланцханаўскай і ўсіх дэмакратычных сілаў. Трэба нагадаць, можа быць, крыху для статыстыкі, як вы зразумееце, што ў Чэхіі жыве адна з найвялікшых дыяспор, там амаль што крыху больш, чым за 8 тысяч беларусаў зараз жыве. І вось першы крок дапамагчы іх родным таксама атрымаць візы, гэта вялікі плюс. Але калі мы берем 26-й год і што ўжо адбылася, мы памятаемся пра трансферныя пашпарты ў Іспаніі. Гэта праца вялася, напрыклад, у Іспаніі год. А візы ў Чэхіі пачаліся перамовы з лютага месяца. То бок, глядзіце, 4-5 месяцаў патрэбна было для таго, каб гэта працэдура не то, щоб зараз запустилося, і трохи бюрократичного часу ще буде потрібно. Але це спрацювало. Це другий момент. Наприклад, третій момент, я не можу сказати зараз докладно, яка країна, на жаль, але у нас є вже приклади, коли люди, білоруси, які живуть в Грузії з протермінованими паспортами і мають політичний переслід, вони вже переїхали в Європу так само. Це одна з країн Європи нам допомогла. Тому рухаємося, безумовно. Це, мені здається, добрий сигнал. А калі вось глядзець пра тую адну краіну, магчыма, я не ўпэўнены, але магчыма. Вось, напрыклад, Польшча мяняе працэдуру падачы. У Літве пры гэтым захоўваюцца вось это, ну, не сказаў бы, можа, не жорсткія абмежаванні, але там проста не выдаюць віз. Толькі ў выключных выпадках для рабочых перавозчыкаў і у выключных выпадках па рэкамендацыі Міністэрства замежных справаў, так, это, я так разумею, праз якраз офіс Светланы Ціханаўскай. Якая цяпер агульная тэндэнцыя ў Еўропе адносна вось мабільнасці беларусаў? Это вот калі мы паглядзім шырэй, ці цяпер ёсць глеба для таго, каб тую ж самую Польшчу ціснуць, спрабаваць перамаўляцца для таго, каб візавыя пытанні палягчэлі? Ці ёсць это акно магчымасцяў цяпер? Я думаю, што вакно магчымасці, безумоўна, ёсць, але трэба зразумець некалькі фактараў. Першы, пра які мы размаўляем таксама, гэта 20-й год і до 22-го, дзе Беларусь была адна з найвялікшых краін па колькасці атрымання шенгенскіх візаў. І гэта насамрэч праўда. Пасля наступіў 22-й год, і мы ведаем, якое станаўленне ў шмат краін да Беларусі, як саўчасніцы гэтай вайны. І, безумоўна, то, што дэмакратычныя сілы беларускія адстаялі права і дагэтуль беларусы атрымоўваюць внутры Беларусі шенгенскія візы, мне падаецца, гэта амаль што не цуда, калі шчыра казаць. Таму што мы разумеем, што наколькі жорсткія ўмовы, асабіста, напрыклад, у Чэхіі былі дагэтуль і станаўлення да беларусаў і да атрымання візы шенгенскай унутры краіны. Але калі мы кажам пра Літву і Польшу, то тут даволі цікава. Літва, безумоўна, мае свае інтарэсы і ў мэтах бяспекі абмежавала гэту магчымасць, але мы бачылі дагэтуль, колькі палітычных зняволеных дэпартавалі ў Беларусь, і ўсе яны атрымоўвалі ці візы, ці віды на жыхарства, ці што іншае. Это вялікая частка працы, і тут трэба падзякаваць, безумоўна, Літве. Калі мы кажам пра Польшу, то памятаеце, апошняя група, якая была дэпартавана праз Украіну, то польскія ўлады зрабілі так, што людзі ў жондах, я думаю, што людзі, якія жывуць у Польшы, беларусы, разумеюць, што гэта ў жонды адчыніліся на выхадных. І таксама дапамагалі і з візамі, і з відамі жыхарства, і там, я маю на ўвазе, міжнароднай абароны. І зараз мы бачым некалькі ўжо людзей і атрымала паспяхова. Таму у умовах, якіх мы жывём, умовах того, што наша краіна, грамадзянамі, якой мы знаходзімся, з'яўляецца суучасніцай вайны расійскай супраць Украіны, мне падаецца, гэта добрыя знакі, і тут, безумоўна, нічога не адбылася без дэмакратычных сілаў, якія ездзяць і маюць такія дыпламатычныя перамовы з краінамі розных урадаў. Спадар Леонід, калі вы кажаце пра абарону менавіта, то гэта адна справа. Пры гэтым Польшча, як вядома, скрашае колькасць таксама і гуманітарных візаў выдадзеных. Але акрамя тых, хто уцякае і сапраўды патрабуе абароны, ёсць і беларусы, якія проста адкрываюцца свету, калі выязджаюць за межы ў кірунку
заходнім. І ми маємо статистику видачі шенгенських візаў за 25 год. Так, я нагадаю, Єврокомісія дала у 4 рази менш, чим було у 2019 году. У 4 рази тисяч менш. Тобто там за 25 год 150 тысяч віз. При гэтым мы традыцыйна памятаем, што лідарамі раней да 20-го мы мелі Польшу, Літву. Тут мы маем лідарамі Італія, Нямецчына і на трэцім месцы Польша, далей Угоршчына і Францыя. Вось, на вашу думку, гэты прыклад, гэты падыход, ён неяк будзе мяняцца і ў якім кірунку? Мне падаецца, што ўсё будзе мяняцца, безумоўна, калі мы далей будзем працаваць, што станаўленне краіны еўрапейскай, мне падаецца, да беларусаў палепшыцца, але тут два моманты трэба адзначыць. Пра колькасць віз, пра якіх вы кажаце, гэта безумоўна так, але вы кажаце пра 2019 год. Я не ведаю, дзе вы былі ў 2019 годзе, я быў у чароўным Менску, і там, конечно, было зусім па-іншаму. І зараз мы маем, як мінімум, мінус амаль што мільён беларусаў, у там же самому Менску ці ў Беларусі, якія з'ехалі, якія атрымалі віды жыхарства, і большасць з іх у еўрапейскіх краінах. А па-другое, калі гэту статыстыку удакладніць і зразумець крыху больш дэтальна, то Беларусь дагэтуль з'яўляецца першай краінай па колькасці шматразовых віз. То бок гэта не аднаразовыя, якія атрымоўваюць, напрыклад, расейцы, а калі гэта нямецкая ці французская, яна на некалькі год і шматразовыя ўезды. Это, безумоўна, таксама адна з перамог, якую можна падкрэсліва, што ли, і казаць, што гэта добрая справа. Беларусы ў гэтым, конечно, на кірунку адны з найлепшых умоў. Не лепшая, але адны з найлепшых. І мы бачым колькасць людзей, беларусаў і беларусак, якія жадаюць паехаць да Еўропы. А што тычыцца абмежаванняў, напрыклад, пра якія вы кажаце, Польша зараз мяняе умову і пра падачу на візу. Тут таксама трэба разумець, яны жывуць, я маю на кансуляты, напрыклад, які знаходзяцца ў Менску ці ў іншых краінах, яны разумеюць, што гэтай сістэмы злоўжываюць, напрыклад, некаторыя турыстычныя агенцтвы, некаторыя расейцы атрымоўваюцца прыязджаць у Беларусь, таму што іх там свая чарга ці немагчымасць, і падавацца на шенгенскія візы. Таму яны жадаюць гэту працэдуру таксама удакладніць. Напрыклад, так вы ведаеце, што адна з тых таксама, адна з плюсаў у Польшы, калі вы атрымалі міжнародную ахову, то можете таксама запрасіць сваіх родных пра запрашэнне, ім таксама дадуць шенгенскія візы. Гэта праца, якую трэба прадаўжаць і трэба растлумачваць, мне падаецца, нашым партнёрам. Але ў умовах, калі кожны раз, сканчаю, а ў умовах, калі ідзе вайна, калі мы кожны божы дзень бачым, што робіцца ў краіне, даволі цяжка распавядаць, што мы заслугоўваем лепшага, але мы падкрэсліваем, што беларусы супраць вайны, і мы выбіраем еўрапейскі накірунак. Ну вось, Леонид, я акурат і хацеў запытацца пра то, як адбываюцца гэтыя перамовы фактычна, так, як цяпер былі в Чэхіі, як з Польшчай, з той жа Гішпаніі. Бо фактычна цяпер атрымліваецца тая парадаксальная сітуацыя, што для нашай аўдыторыі это можа быць так несастыкоўка, што высокія палітыкі, які там сустракаюцца з Святланай Ціхановскай, кажуць пра падтрымку беларусам на словах, падтрымку на беларусам унутры краіны на словах, але фактычна, фізічна, так, трапіць у многія краіны той жа Еўропы беларусам становіцца цяжка ці немагчыма, ці вельмі цяжка, і гэта ёсць факт. І як вось падчас гэтых перамоваў, як это адбываецца з вашага боку, якія аргументы гучаць, і ці вось з таго другога боку, гэта мне цікава, той же Чэхіі, ў іншых краінах, гэта аргументы такія больш, которые на палітыцы сапраўды заснаваныя, так, бо шмат еўрапейскіх краінах, у тым ліку выкарыстоўваючы факт вайны ва ўкраіне, так, мяняюць свае палітыкі, так, там то правыя прыходзяць, то яшчэ хтось да ўлады, свае там пытанні, кожны з палітыкаў хоча на бяспецы атрымаць нейкія палітычныя пункты, рэйтынг, так, пабудуем яшчэ вышэй сцяну з Беларусі, і вот тады сапраўды яшчэ бяспечней будзе нам. Мы разумеем, што хутчэй за ўсё так не будзе, так? Але вось як это адбываецца на перамовах? Як вось эту сцяну з бяспекай, калі вам кажуць, слухайце, з вашага боку там людзі непанятныя будуць ехаць, дроны будуць там лятаць, яшчэ штосьці, да? Як вы прабіваеце, ці нагу можна прабіць? Якія там аргументы, якія з вашага боку? Я думаю, адным з самых такіх важных аргументаў за апошні час быў гэты візіт у краіну.
І тут трэба азначыць безумоўна працу і маіх калег там і Франка Чырко, Дзеніса Кучынска, ну конечно безумоўна Святлану, якія змаглі зрабіць гэты візіт і сустрэцца з прэзідэнтам Зеленскім. Ён шмат чым дапамагае растлумачыць, што мы не што мы маем на ўвазе, што беларусы не з'яўляюцца прадстаўнікамі рэжыму, і мы трэба аддзяляць то, што робіцца зараз у Беларусі, і беларусы, якія жывуць і ў Беларусі, і таксама вымушаны з'ехаць. І кожны раз трэба гэта, конечно, паўтаряць і размаўляць, што вось паглядзіце, які дагэтуль ёсць імпэт у Беларусу ехаць у Еўропу, яны выбіраць еўрапейскую адукацыю, яны супраць вайны. Медыа, напрыклад, пра які мы зараз кажам. Я не ведаю, наколькі ў Белсата, але некаторыя медыа, я проста па статыстыкі бачу, што там у іх ад 70 до 80% гледачоў дагэтуль з Беларусі. Для мяне гэта паказчык. Мне падаецца, што у Белсата таксама будзе такі паказчык. Паказчык, што людзі выбіраюць дэмакратычны шлях, і ты, безумоўна, размаўляеш пра гэта. Вельмі моцна ўплываюць на працэс дыяспоры. Трэба заглянуць, як робіцца, як ці адвакатуецца беларуская аджэнда, напрыклад, у Шатландыі з Іры Маклейн, у Францыі з Іры Бове, у розных краінах, у Італіі з Юліяй Іхной. І гэта кожны раз людзі, якія працуюць на беларускай аджэнду, распавядаюць беларускім палітыкам, што мы іншыя. Калі ласка, не параўноўвайце нас з Расіяй. І кожны дзень мы гэта і робім, я маю на ўвазе, напрыклад, і юрыдычным сваім аддзелам мы робім, кожны штодзенную эту працу і кажам, што мы не расейцы, і, безумоўна, трэба нас адрозніваць.